Асноўная функцыя гэтых калыханак – гэта каб супакоіць дзіця. Калыханкі, калі ты спяваеш, ты можаш і сам супакоіцца. Спяваючы іх, можна такім чынам вярнуцца ў сваё дзяцінства, супакоіць свайго дзіцёнка ўнутранага. Стали ножки греться, негде катку деться, полез он дали, дык боится пани. І калі вы хочаце адчуць всю магію, глыбіню, пяшчоту, любоў традыцыйных беларускіх калыханак, давучайцеся да нашых майстар-класаў.